Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і сёння ў выпуску. Дзень дзяржаўнай сімволікі. Ужо 20 гадоў запар краіна адзначае Дзень герба і сцяга Рэспублікі Беларусь. Рэха вайны. Артылерыйскі снарад часоў Вялікай Айчыны знайшоў 18-гадовы маладзечанец. У год малой радзімы Мядзельскі раён прэтэндуе на статус чайнай сталіцы Беларусі. Дзень дзяржаўнай сімволікі. Ужо 20 год запар кожную другую нядзелю мая Беларусь адзначае Дзень дзяржаўнага герба і дзяржаўнага сцяга Рэспублікі Беларусь. Афіцыйныя сімвалы, што выкарыстоўваюцца ў нашай краіне, былі зацверджаны на ўсенародным рэферэндуме 14 мая 1995 года, дзе атрымалі падтрымку 75% беларусаў. Беларускія сімвалы нагадваюць нам пра гісторыю краіны. Чырвоны колер сімвалізуе кроў, полымя ачага, а таксама уладу і багацце. Зялёны сімвалізуе зямлю, пакрытую травой, а таксама служыць сімвалам надзеі, любові і прыязнасці. Спалучэнне гэтых геральдычных колераў і арнаменту падкрэслівае працавітасць і жыццёвую устойлівасць беларусаў, іх адкрытасць і адначасова мужнасць, адвагу ў барацьбе за сваю радзіму. Пашырэнне падстаў для датэрміновага атрымання сямейнага капіталу. Гэта пытанне разглядаецца на ўзроўні розных ведомстваў Беларусі. На дадзены момант да падстаў адносяцца адпаведныя медыцынскія паказанні. Калі адзін з членаў сям'і мае патрэбу ў лячэнні, зараз абмяркоўваецца прапанова дадаць да спісу неабходнасць паляпшэння жыллёвых умоў шматдзетнай сям'і. Паступае вельмі шмат зваротаў грамадзян з просьбамі выкарыстоўваць датэрмінова сродкі мацярынскага капіталу на куплю або будаўніцтва жылля. Дадзеныя новаўвядзенні разглядаюцца на ўзроўні рэспубліканскіх органаў. Іх каардынатарам з'яўляецца Міністэрства працы і сацыяльнай абароны. Па пытаннях жылля ў прыняцці рашэння значную ролю будзе адыгрываць Міністэрства будаўніцтва і архітэктуры. Калі такая прапанова атрымае падтрымку, дадатковыя падставы для атрымання сямейнага капіталу будуць заканадаўча зацверджаны на ўзроўні указа прэзідэнта. Праграма мацярынскага капіталу спыняе сваё дзеянне 31 снежня 2019. Яна існуе 5 гадоў з 2015 года. Цяпер разглядаецца пытанне аб працягу гэтай доўгатэрміновай падтрымкі аж да 2024 года. І адпаведны новы ўказ кіраўніка дзяржавы можа ўступіць у сілу з 1 студзеня 2020. Прапановы аб падставах для датэрміновых выплат будуць уключаны ў гэты дакумент. Па дадзеных на пачатак траўня гэтага года ў Беларусі сваім правам адкрыць асабовыя дэпазітныя рахункі на мацярынскі капітал скарысталіся 67,9 тысяч сем'яў. На іх рахункі залічана 680 мільёнаў даляраў. У Маладзечынскім раёне на сямейны капітал разлічвае 924 сям'і. Сума, што выдзелена на іх рахунак, складае 9 мільёнаў 420 тысяч даляраў. Рэха вайны. Артылерыйскі снарад часоў Вялікай Айчыны знайшоў 18-гадовы гараджанін паблізу вёскі Цівідаўка, калі выгульваў свайго сабаку. Амаль двое сутак каля артэфакта дзяжурылі маладзечынскія міліцыянеры. Раніцай 11 мая сюды прыбыла група размініравання вайсковай часці 41-47. Сапёры вывезлі боепрыпас і абяшкодзілі ў кар'еры каля вёскі Чарчонава. Супрацоўнікі маладзечынскага РАУС звяртаюць увагу грамадзян, што ў падобных выпадках катэгарычна забараняецца рухаць ці датыкацца да знойдзеных прадметаў, а пра небяспечныя знаходкі трэба паведамляць па тэлефоне 102 ці 77 16 56. Як паказвае практыка, менавіта вясной на палях і агародах часта ўсплываюць зямлі снарады і бомбы Другой сусветнай вайны. І хаця яны праржавелі і прыйшлі ў непрыгоднасць, але ўсё ж уяўляюць пэўную пагрозу для насельніцтва. Няўдалы візіт. У маладзечні ў кватэру пенсіянеркі спрабаваў уварвацца мужчына ў масцы. Калі жанчына сарвала з яго галавы маску, то пазнала суседа з першага паверха, які, па словах жыхароў дома, злоўжываў спіртным і часта пазычаў грошы. На гэты раз ён вырашыў, што пенсіянерка на слова не паверыць, і таму вырашыў прыкрыцца маскай. Жанчына выклікала міліцыю, а зламыснік зачыніўся ў сваёй кватэры. Жыллё дэбашыра сілавікі ўзялі штурмам. Яго затрымалі і прывезлі ў маладзечынскі РАУС для далейшага разбору. На момант затрымання мужчына знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення. Па дадзеным факце праводзіцца праверка. Дзеяннем затрыманага будзе дадзена прававая ацэнка, паведаміла афіцыйны прадстаўнік маладзечынскага РАУС Юлія Крук. У год малой радзімы рэспубліканскія СМІ, у тым ліку і здымачная група МКТБ, пабывалі ў прэс-туры па Мядзельскім раёне. Развіццю патэнцыяла рэгіёна як рэкрэацыйнага і турыстычнага цэнтра Беларусі сёння надаецца вялікая ўвага. Раён прэтэндуе на статус чайнай сталіцы Беларусі.
Мерапрыемства было запланавана ў рамках года малой радзімы. На прыкладзе Мядзельскага района журналісты рэдакцыі рэспубліканскіх, абласных і раённых СМІ пазнаёміліся з развіццём курортнага краю. Патэнцыял дазваляе развівацца раёну па двум асноўным напрамкам – рэкрэацыйнаму і турыстычнаму. Асаблівая ўвага надаецца сельскагаспадарчай вытворчасці на аснове выпуску экалагічна чыстай прадукцыі. Удзельнікі прэс-тура наведалі пабудаваны ў ходзе рэалізацыі дзяржаўнай праграмы гасцініцу «Мядзел», ЗАГС, Набярэжную. Что касается дальнейшего осуществления этих проектов, то надо подумать, чтобы они, естественно, не выпадали из этой системы, а развивались. То есть это в рамках надо программы действовать. У рамках дзяржаўна-прыватнага партнёрства і эфектыўнага супрацоўніцтва з экскурсійна-турыстычным комплексам «Аптекарскі сад» Мядзельскі район набывае статус белорусской чайной столицы. Объект «Аптекарский сад» создавался в рамках государственной программы развития Нарочанского региона. Открыл он, распахнул свои двери 11 июля 2014 года и действительно уже имеет на сегодняшний момент 5-летнюю историю. Унікальны ландшафтны аб'ект «Аптекарскі сад» размясціўся ў лесе ў маляўнічым кутку каля 3 азёр Мястра, Нарач і Белая. Тут сабраны ботанічныя калекцыі больш за 250 відаў лекавых, дэкаратыўных і рэдкіх раслін. Ёсць нават тыя, што занесены ў Чырвоную кнігу Беларусі. Моя задача, как я уже объяснял, заготовить качественное сырье и отдать его на производство. А там уже наши технологи, согласно технологической карте, все мешают, делают и изготавливают. У ходзе прэс-тура, арганізаванага Нацыянальным прэс-цэнтрам Рэспублікі Беларусь, 10 мая была прадстаўлена спецыялізаваная тэхніка, тэхналогія вырошчвання лекавых траў і іх выстава, прэзентацыі і дэгустацыі чайнай прадукцыі «Калі ласка» вядучага беларускага вытворцы «Беласептык». Майстар-клас па вырабу і заварванню фітачаёў, выстава самавараў этнакультурнага комплексу «Наносы на васелье». На комплексе и водяная мельница работающая, хлебопекарня, мы печем хлеб на закваске по рецептам середины 19 века. Мы варим сыры, у нас конное шоу, очень хорошая эстрадно-цирковая программа. У нас там 5 музеев пока. Музей самоваров, музей истории денежного обращения Беларуси, хороший музей сельского быта. Прыцягнула да сябе ўвагу і квітнеючая сакура, такая рэдкая для Беларусі расліна. Па словах работнікаў Аптекарскага сада, ў гэтым годзе яе квітненне б'е рэкорды. Ужо 21 дзень прыгожыя суквецці радуюць турыстаў комплексу. Нарочанская земля уникальна. Несмотря на то, что мы привыкли наблюдать цветение сакуры в Японии, мы сегодня вместе с вами можем видеть, как цветут 16 деревьев сакуры, посаженных 5 лет назад на территории Аптекарского сада. Ярким моментом чайного квеста стали показальные выступления парашютистов Минского клуба «ДОСААФ» и удел летчика-космонавта, уродженца Беларуси, героя России Олега Новицкого. Очень комфортно чувствую в деревне. Причем, наверное, я давно уже читал такой факт, что человек, который вырос на земле, ему нужно больше личного пространства. Допустим, когда я нахожусь в городе, когда вокруг много людей, мне некомфортно. Мне нужен какой-то простор. Поэтому меня больше удовлетворяет именно вот маленький город, деревня. Это мое. Лётчык-касманаўт з задавальненнем слухаў апавяданні траўніцы аб карысных уласцівасцях лекавых раслін. Знаёміўся з аб'ектамі Аптекарскага саду. На алеі ганаровых гасцей пасадзіў сваё дрэва і з падрыхтаванай экалагічна чыстай натуральнай сыравіны па свайму густу зрабіў чайны збор. Подготовлен интересный сбор, я даже не знаю пока его состав, но по секрету могу сообщить его название. Нарочанская зорка. Жамчужину Беларусі возера Нарач яму прыходзілася бачыць з вышыні 430 кіламетраў. Аднак наведаць маляўнічыя месцы атрымалася ўпершыню. Пра візіт ураджэнца Беларусі, героя России, кіраўнікам Мядзельскага райвыканкама і турыстычнага цэнтра будуць нагадваць фотаздымкі з выглядам возера Нарач з космосу. У сваю чаргу касманаўт Олег Новицкі не забудзе сардэчны прыём у беларускай чайнай сталіцы, дзе меладычна гучалі словы «Калі ласка». Каждый человек должен думать прежде всего о той земле, на которой он родился, и делать максимум для того, чтобы она процветала. За гады рэалізацыі дзяржаўнай праграмы развіцця курортнай зоны Нарачанскага рэгіёну ў перыяд з 2011 па 2015 гады раён істотна змяніўся. Палепшылася добраўпарадкаванне населеных пунктаў, з'явіліся новыя сацыяльныя аб'екты, павысілася інвестыцыйная і турыстычная прывабнасць. Па завяршэнні дзяржпраграмы Мядзельскі раён працягвае нарошчваць патэнцыял, перш за ўсё за кошт існуючых здраўніц. Сёння яны карыстаюцца вялікай папулярнасцю. У мінулым годзе ў гэтых краях адпачылі
адведалі 78 тысяч чалавек. 40% з іх жыхары России, Литвы, Латвии, Эстонии, Украины. Нарачанскі край – месца, прызнанае адным з самых экалагічных у краіне. Шматвекавы вопыт і веды еўрапейскіх манастыроў у спалучэнні з сучаснымі тэхналогіямі ландшафтнага дызайну дазволілі заснаваць экскурсійна-турыстычны комплекс «Аптэкарскі сад», вырошчваць рэдкія лекавыя расліны і, галоўнае, вырабляць свой айчынны прадукт – беларускую гарбату. І ў хуткім часе яе смак пазнаюць еўрапейцы. Алеся Ушакова, Татьяна Карашкова, Алексей Андреевский, МКТБ. Гэта ўся інфармацыя на сёння. Адразу пасля кароткай рэкламы прагноз надвор'я. Не пераключайцеся. А я з вамі развітваюся. Добрых навін і да сустрэчы ў эфіры.